Сёння адзначаецца дзень друку, прафесійнае свята тых, хто мае дачыненне да з'яўлення на свет усіх відаў друкаванай прадукцыі, ад школьных шыткаў да кніг. У нашым рэгіёне найбуйнейшы вытворца адкрытае акцыянернае таварыства «Палесдрук». Паліграфічнае прадпрыемства выпускае больш як 150 найменняў друкаваных папяровых тавараў. Галоўны ж напрамак дзейнасці газеты. Прафесійнае свята сёння адзначаюць у 24 рэдакцыях дзяржаўных газет рэгіёна. З іх 21 раённыя, 2 гарадскія і 1 абласная. У Лоеве управленне следчага камітэта па Гомельскай вобласці правяло шэраг мерапрыемстваў, прымеркаваных да дня перамогі. Пасля вынасу дзяржаўнага сцяга і сцяга следчага камітэта, а таксама штандарта славы і вайсковага гонару Лоева, новыя супрацоўнікі ва ўрачыстай абстаноўцы прынеслі прысягу. Лепшым следчым уручылі медалі за бездакорную службу. Яшчэ адна адзнака – чарговыя афіцэрскія званні. У рамках мерапрыемстваў на манумент славы у гонар вызваліцеляў усклалі вянок і кветкі. Пасля хвіліны маўчання пад гукамі Анома адбыўся трохразовы залп салютнай групы. Дзень прысягі для ўдзельнікаў урачыстасці ў выхадны. Можна паслухаць выступленні артыстаў, паспрабаваць традыцыйную салдацкую кашу ці сфатаграфавацца на памяць. У Беларусі зараз пражываюць амаль 11 тысяч ветэранаў вялікай айчыннай вайны, з якіх у Гомельскай вобласці больш як 1700. Па дадзеных на пачатак гэтага года у нашым рэгіёне жывуць 8 герояў сацыялістычнай працы, узнагароджаных за самаадданую працу і бездакорную воінскую службу ў тыле ў гады вайны. Членамі сем'яў загінуўшых воінаў і партызан з'яўляюцца звыш 700 чалавек. Былымі вязнямі фашысцкіх канцлагераў, турмаў, гета прызнаны больш як 17 тысяч жыхароў рэспублікі, з якіх у нашай вобласці пражывае 3900 чалавек. Сёння натарыусы Гомельскай натарыяльнай акругі правядуць бясплатныя кансультацыі. Дабрачынная акцыя прымеркавана да дня перамогі савецкага народа ў вялікай айчыннай вайне. На працягу працоўнага дня атрымаць кансультацыю па пытаннях афармлення спадчынных правоў, складання завяшчанняў, шлюбных дагавораў і здзяйснення выканаўчых надпісаў зможа любы жадаючы. Час працы натарыяльных кантор можна ўдакладніць на афіцыйным сайце Беларускай натарыяльнай палаты belnotary.by. Павел Леонідавіч Жданович, депутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь па Гомельскай савецкай выбарчай акрузе нумар 34, сёння стане гостем праграмы «Дыялог». Размова закране дзейнасць депутата ў акрузе, але асноўную ўвагу плануецца надаць надыходзячаму дню вялікай перамогі. Павел Жданович, які больш за 10 гадоў узначальваў абласны музей ваеннай славы, у пытаннях ваеннай гісторыі рэгіёна з'яўляецца адным з найбольш кампетэнтных спецыялістаў. Глядзіце праграму ў 19:20 на тэлеканале «Беларусь-4». Далучайцеся да дыялогу ў студыі па нумары тэлефона прамога эфіру 77-68-45. У Доме прафсаюзаў адбылося ўшанаванне пераможцаў абласнога конкурсу «Гомельскія майстры 2017». Мерапрыемства праводзіцца штогод абласным аб'яднаннем прафсаюзаў сумесна з Саюзам наймальнікаў. Сёлета конкурс прайшоў у сёмы раз. У фінал трапілі 56 прадстаўнікоў самых розных прафесій. У ліку пераможцаў – лепшыя з лепшых. Усе яны атрымалі дыпломы, грашовае ўзнагароджанне і нагрудны знак «Гомельскі майстр 2017». Асноўная мэта абласнога конкурсу прафесійнага майстэрства – павышэнне прэстыжу чалавека працы, а таксама прапаганда дзейнасці працоўных калектываў і прафсаюзных арганізацый. А само спаборніцтва – чарговае пацверджанне, чалавек працы ў нашай краіне карыстаецца вялікай павагай. Гомельскі педагог і тэлевядучы, кіраўнік клуба інтэлектуальных гульняў «Белая рысь» Леонід Клімовіч атрымаў медаль за працоўныя заслугі. Узнагароджанне праходзіла ў Палацы Рэспублікі ў Мінску. На наступны дзень да віншаванняў далучыліся калегі і сябры. Высокая ўзнагарода – прызнанне за шматгадовую працу і прафесіяналізм. За чвэрць стагоддзя існавання клуба «Белая рысь» у абласным палацы творчасці дзяцей і моладзі выхавалі не адно пакаленне знаўцаў. Леонід Клімовіч – двухразовы чэмпіён Беларусі па спартыўным «Штодзе калі» і брэйн-рынгу. Уладальнік крыштальнай савы міжнароднай асацыяцыі клубаў «Штодзе калі» у намінацыі «Чалавек года» і лаўрэат прэміі імя Уладзіміра Варашылава за ўкладу развіццё руху. У атрадзе міліцэйскага спецназа прайшлі кваліфікацыйныя выпрабаванні на права нашэння чорнага берэта. Гэта адзін з самых складаных іспытаў, і невыпадкова байцы, якія заслужылі права насіць чорны берэт, лічацца сілавой элітай. Праграма па здачы нарматываў уключае два этапы. Першы – праверка ўзроўню фізічнай падрыхтоўкі і навыкаў аказання першай медыцынскай дапамогі. Другі – асноўны – уключае марш-кідок па перасечанай мясцовасці, стральбу і навучальны спарынг. Апошняя частка выпрабаванняў самая складаная. Пасля поўнай выкладкі на паласе перашкод ад байцоў патрабуецца трапнасць у стральбе і жалезная вытрымка.
Больш як 16 тысяч жыхароў Гомельской области у першым квартале атрымали державную адресную социальную подтрымку. Гэта першае место сярод усіх регионов Беларуси. Усе падрабязнасці у экономичном огляде. Так само у выпуску. Средняя зарплата у нашем регионе у сакавіку практично досягнула 680 рублей. Гэта на 40 рублей больше, чем было у лютым. Дарэчы, улады Гомеля обяцают до конца года выйти на доведенный показчик средней зарплаты у 1000 рублей. Об гэтым не только. Глядите у программе экономичного. Экономичный огляд сегодня на телеканале «Беларусь-4 Гомель» у 20:25.